Мовы паміраюць увесь час. Гэта руціна. Калі беларуская мова сапраўды знікае, ці ёсць у нас яшчэ час нешта змяніць. Мяне завуць Святлана Петакова, я беларуская украінская пісьменніца і даследчыца і займаюся посткаланіялізмам, мовай, ідэнтычнасцю Беларусі, Украіны і аўтарытарызмам. Сёння я гляджу на беларускую мову не як на абстрактную нацыянальную каштоўнасць, якую трэба любіць па абавязку, а на мову, якая можа знікнуць абсалютна руцінна. Сёння ў свеце існуе каля 7,5 тысяч моў. Прыкладна палова з іх знаходзіцца пад загрозай. 60% насельніцтва планеты Зямля гаворыць на 10 мовах: англійская, кітайская, хінді, іспанская, арабская, французская, бенгальская, партугальская, маскоўская і урду. А мовы паміраюць не толькі ў нейкім далёкім мінулым, а кожны год. У сярэднім свет губляе каля 9 моў у год. 9 моў проста знікае. Гэта не старажытныя мовы, пра якія мы чытаем у падручніках, а звычайныя жывыя мовы, на якіх яшчэ учора гаварылі дзеці, і зараз іх больше на планеце няма. Таму ідэя беларуская нікуды не дзенецца. Гэта абсурдная ідэя, што знікненне моў гэта нармальна. Беларуская мова сёння мае статус афіцыйна vulnerable, уразлівай мовы ў атласе ЮНЕСКО. Гэта не азначае, што беларуская мова заўтра памрэ. Гэта азначае, што яе будучыня не гарантаваная і гэта зафіксавана афіцыяльна. Мова можа існаваць у падручніках, на паперы, у архівах, у Вікіпедыі, у літаратуры, але мова жыве толькі тады, калі людзі з пакалення ў пакаленне перадаюць яе другім людзям. Мова не перадаецца з малаком маці, як думаюць некаторыя людзі. Калі мы закінем дзіцёнка ў лес, ён не будзе гаварыць ні на якой мове. Мова жыве толькі тады, калі з гэтым дзіцёнкам на ёй гавораць, калі гэтай мовай карыстаюцца. Гавораць дома, на вуліцы, з дзецьмі, з сябрамі, са сваякамі, з калегамі, калі на ёй вучацца, жартуюць, сварацца, фліртуюць, працуюць і так далей. Калі гэтага няма жывога працэса, мова можа выглядаць абсалютна здаровай, але адначасова з гэтым яна павольна будзе знікаць, што і адбываецца з беларускай мовай. Сёння я хачу пагаварыць пра мову, якая практычна знікла, але потом звярнулася. Гэта чэшская мова. У пэўны момант здавалася, што чэшская мова амаль прайграла. Пасля паразы чэшскага паўстання ў 1620 годзе чэшская культурная і літаратурная традыцыя моцна аслаблі. Частка пратэстанцкай інтэлігенцыі была вымушана эміграваць. І, на жаль, нямецкая мова ў той перыяд атрымала афіцыйны статус у Багеміі і Маравіі. А ў 18 стагоддзі Габсбургі спрабавалі пашырыць выкарыстанне нямецкай мовы ў адміністрацыйных і адукацыйных сістэмах. І чэшская пачала губляць пазіцыі, асабліва сярод элітаў і ў гарадах. Але яна не знікла. Яна засталася мовай значнай часткі насельніцтва, асабліва ў сельскай мясцовасці. І вось тут пачалося цікавае. У канцы 18-х, пачатку 19 стагоддзя пачалося чэшскае нацыянальнае адраджэнне. Людзі не проста шкадавалі чэшскую мову і плакалі, што яна знікае. Яны пачалі будаваць вакол яе культурную і грамадскую інфраструктуру. Быў Йозеф Даброўскі, быў Йозеф Юнгман. Даброўскі сістэматызаваў граматыку, Юнгман стварыў вялікі чэшска-нямецкі слоўнік. І пачалася развівацца літаратура, журналістыка, адукацыя. І адбылася вельмі важная рэч, чэшская вярнулася ў сферы, з якіх яна была выціснута раней. І ад сітуацыі, дзе на ёй гаварылі толькі дома, зараз людзі дабіліся таго, што на ёй можна было пісаць кнігі, можна было вывучаць дзяцей розным навукам, на ёй можна было будаваць нацыянальныя інстытуты. І вырасла пакаленне людзей, якія не проста ведалі мовы, а яны яе выкарыстоўвалі паўсюль. І яна для іх стала нацыянальнай зброяй, нацыянальным ідэнтыфікатарам. Вось які урок я бачу. Чэшская мова не была выратавана адным геніяльным чалавекам. Яе не выратаваў адзін слоўнік альбо там адна нейкая прымусовая рэформа. Яе выратавалі дзесяцігоддзі працы па будаванню інфраструктуры, на якой абапіралася гэта нацыянальная ідэнтычнасць праз мову. І дзякуючы гэтай інфраструктуры адукацыя, літаратура, культура, журналістыка і грамадскае і сямейнае жыццё маглі адбывацца менавіта на роднай мове. Я бачу у беларусаў такое жаданне захаваць мову, як быццам гэта нейкі музейны экспанат, як быццам гэта можна проста зачыніць і вось яно там будзе сядзець. Мова жыве ў людзях. Мова гэта не слоўнікі, гэта не дзве школы на Беларусі беларускамоўныя. Гэта выкарыстанне мовы як жывога інструмента для жыцця людзей ва ўсіх сферах кожны дзень.
Выкарыстанне гэта ключ да вырашэння гэтай праблемы. Руская мова не мае праблемы ў тым, што ёй няма чаго сказаць, што ў нас няма кніг, што ў нас няма сваіх пісьменнікаў, сваёй літаратуры, свайго корпусу духоўнай культуры. Праблема ў тым, што беларуская мова стала той мовай, якую як бы ведаюць і нават пішуць у апытанках, што беларуская мова з'яўляецца роднай для людзей, але яе не выкарыстоўваюць. У перапісе 2019 года 54% беларусаў сказалі, што беларуская мова іх родная, але дома на ёй размаўляюць 26%. Такім чынам, большасць людзей, якія лічаць беларускую роднай, не выкарыстоўваюць яе ў паўсядзённым жыцці. Такім чынам, яны ставяць яе пад пагрозу знікнення. Вельмі павольна і вельмі непаметна, не ў адзін дзень і не з вялікім выбухам і не з вялікім скандалам. Ну, я пайшла адсюль, беларуская мова проста хлопне двер'ю і пойдзе. Не, робіцца гэта ўсё павольна, спакойна і непаметна. Пакаленне за пакаленнем. Я спадзяюся, што чэшскі прыклад паказвае, што нават мова, якая страціла значную частку сваіх пазіцый у грамадстве, можа вярнуцца і заснавацца як асноўная мова. Але гэта не робіцца праз мары, праз думкі, праз малітвы, праз веру ў тое, што яно ўсё неяк само зробіцца. Немагчыма сказаць, давайце любіць беларускую мову і прадаўжаць размаўляць на ўсіх іншых мовах, але не прадвігаць і не падтрымліваць сваю. Беларуская мова павінна быць мовай, на якой можна глядзець усе серыялы, якія вы любіце, рабіць новыя серыялы, здымаць кіно, здымаць шорт, здымаць YouTube, дакументальныя фільмы і так далей. Мова, на якой можна вучыцца з садочка і да універсітэту. І як кажуць, калі гэта рабіць не зараз, то калі мы будзем гэта рабіць зараз, вырашальны момент для Украіны і для Еўропы. Разумее яна гэтага альбо не. Аб'ектыўная рэчаіснасць існуе па-за людзьмі і па-за іх інтэрпрэтацыяй гэтых падзей. Еўрапейцы могуць не разумець, што зараз экзістэнцыйны момент для Еўропы, але мы гэта разумеем. І зараз час рабіць наша і падымаць беларускую мову. Зараз час прачынацца, рабіць спакойна работу сваю, запісваць відэа, проста можна рабіць цытаты на беларускай мове, калі ў вас няма часу, падтрымліваць беларускамоўны контент. Гэта мае значэнне, кожны крок мае значэнне. Дзякую, што паглядзелі гэтае відэа, паставце падабайку, падпішыцеся на канал, калі вам цікава. Я займаюся менавіта дэкаланізацыяй нашых краін для таго, каб мы былі свабоднымі. Да пабачення ў наступным відэа.